Паглядзі, так прыгожа! На мінулым тыдні мой сын спытаў мяне, чаму вясёлка гэта дуга. Я мог бы даць яму простае тлумачэнне. Але замест гэтага зрабіў відэа. З прыгожымі дэманстрацыямі, якіх я сам ніколі раней не бачыў. Вось вясёлка з адной кроплі і найлепшай анімацыяй калі-небудзь створанай на гэтую тэму. Бо амаль кожнае тлумачэнне, якое можна знайсці, падвойная вясёлка з'яўляецца занадта спрошчаным. Напрыклад, калі дажджавыя кроплі раскладаюць белае святло на колеры як прызма, то чаму вы ніколі не бачыце вясёлку, гледзячы ў бок сонца? Чаму над вясёлкай цямней, чым пад ёй? І як можна зрабіць вясёлку небачнай з дапамогай сонечных акуляраў? Што адбываецца тут? Чаму гэтая вясёлка значна меншая за звычайную? І як гэтая з'ява непасрэдна правяла да атрымання Нобелеўскай прэміі? Мы паглыбімся ў гэтую тэму, бо поўнае тлумачэнне нашмат больш захапляльнае, чым усё, што вы бачылі дагэтуль. Каб утварылася вясёлка, патрэбны тры рэчы: дажджавыя кроплі, сонца і вы, назіральнік. Добра, гэта адзін з тых эксперыментаў, які выглядае вельмі простым, але я ніколі не бачыў, каб хтосьці яго рабіў. У мяне ёсць шкляная сфера, яна будзе ў ролі кроплі дажджу, бо, як мы ўжо даведаліся ў папярэдніх відэа, дажджавыя кроплі маюць амаль сферычную форму. Я рыхтую туман, каб можна было ўбачыць прамяні лазера. Вось тут у мяне ёсць лазер, ягоны прамень, нібыта прамень сонечнага святла. Прамяні святла ад сонца дасягаюць дажджавой кроплі практычна паралельна, таму што сонца знаходзіцца вельмі далёка. Калі святло сутыкаецца з кропляй, частка яго адбіваецца ад пярэдняй паверхні, а частка праходзіць унутр сферы. Далей, на задняй паверхні, частка святла зноў адбіваецца, а частка выходзіць з кроплі. Кожны раз, калі святло пераходзіць з аднаго асяроддзя ў іншае, частка яго адбіваецца, а частка пранікае далей. Колькі менавіта, залежыць ад кута падзення, палярызацыі света і ўласцівасцяў абодвух асяроддзяў. Гэта зараз карысна, таму што я магу выкарыстоўваць адбіткі святла, каб дакладна выраўняць лазер. Падаецца, я наладзіў чырвоны лазер так, каб ён трапляў у цэнтр сферы. Частка святла адбіваецца тут, частка ідзе далей, адбіваецца ад задняй паверхні і потым выходзіць далей на сцяну. Я буду трымаць лазер гарызантальна і паступова падымаць ці апускаць яго. Далей будзем называць адлегласць ад цэнтральнай восі параметрам удару. Калі я падымаю лазер, адбітак ад пярэдняй паверхні таксама рухаецца ўверх. Гэта звычайны адбітак, з ім нічога не адбываецца, нічога цікавага ў ім няма. Ён ніяк не ўдзельнічае ў стварэнні вясёлкі, таму далей мы проста яго праігнаруем. Але значна цікавейшы адбітак ад задняй паверхні. Глядзіце, вось падымаецца прамень, а вось гэтая кропка на стале. Калі я паднімаю лазер, кропка на стале апускаецца. На самой справе увесь прамень унутры сферы нахіляецца ўніз. Гэта адбываецца таму, што калі святло ўваходзіць у сферу, яно запавольваецца і адхіляецца. Але чаму святло запаволіваецца ў шчыльным асяроддзі, напрыклад, у шкле? Шмат хто ведае, што святло гэта электрамагнітная хваля, але не паглыбляюцца ў тым, што гэта значыць. Вы ведаеце, што электрычнае поле вакол зараджанага шарыка можа прыцягваць валасы або прымушаць яго прыліпаць да сцяны, а магнітнае поле вакол магніта змушае жалезныя апілкі выкладацца па лініях. Дык вось, святло – гэта тое, што адбываецца, калі мы менавіта адарвём электрычнае поле ад зараду, магнітнае поле ад магніта, злучым іх разам і пхнем вандраваць па прасторы. Ну, прыкладна так. На практыцы электрамагнітныя хвалі ўзнікаюць, калі зарады паскараюцца, напрыклад, калі яны вагаюцца ўверх-уніз. Потым створаныя імі электрычныя і магнітныя палі аб'ядноўваюцца ў святло і рушаць далей самастойна. Больш зразумелае тлумачэнне таго, чаму святло запаволіваецца ў асяроддзі, дае Грант з канала 3Blue and Brown. Я спытаў у яго, ці магу сцісла перадаць ягонае тлумачэнне ў гэтым відэа, і ён ласкава пагадзіўся. Калі электрамагнітныя хвалі сустракаюць зарады ў асяроддзі, напрыклад, у першым слоі нашай сферы, святло прымушае іх рухацца ўзад і наперад. Можна ўявіць кожны зарад як маленькую масу на спружыне, і змяняльныя электрычныя і магнітныя палі змушаюць яго вібраваць з той самай частатой, што і святло. Але цяпер у нас ёсць ваганні, якія паскараюць зарады, а гэта азначае, што яны таксама павінны ствараць уласныя электрамагнітныя хвалі.
Сумарнае электрамагнітнае поле гэта проста сума зыходнай хвалі і новай хвалі. У выніку атрымліваецца амаль дакладная копія першапачатковай хвалі, але са зрухам назад. То бок, атрымліваецца фазавы зрух, і кожны наступны слой матэрыялу дадае яшчэ адзін такі зрух. У выніку даўжыня хвалі святла ў новым асяроддзі памяншаецца. А паколькі частата застаецца нязменнай, скарочаная даўжыня хвалі запавольвае святло ў гэтым матэрыяле. Хуткасць святла ў вакууме, падзеленая на хуткасць святла ў асяроддзі, называецца індэксам рэфракцыі. Для шкла ён складае каля 1,5, а для вады прыкладна 1,33. Калі святло ўваходзіць у новае асяроддзе пад кутом, то тая частка хвалі, якая ўваходзіць першай, таксама запаволіваецца першай. Праз гэта змяняецца кут усяго хвалістага фронту, а паколькі накірунак святла заўсёды перпендыкулярны хвалістаму фронту, гэта азначае, што святло змяняе свой кірунак. Падсумуем. Святло прымушае зарады вагацца. Гэта стварае новую электрамагнітную хвалю, якая дадае фазавы зрух. Ён скарачае даўжыню хвалі, гэта запаволівае святло і змушае яго адхіляцца. Існуе простая матэматычная формула, якая звязвае куты падзення і пераламлення з індэксам рэфракцыі двух асяроддзяў. Гэта закон Снеліуса, але яго незалежна адкрылі некалькі чалавек, і некаторыя задоўга да Снеліуса. Гэта менавіта тое, што мы бачым у сферы. Чым вышэй лазер трапляе на сферу, тым большы кут падзення, а значыць, тым мацней прамень праламляецца ўніз. Большасць гэтага святла выходзіць праз заднюю частку сферы, але частка яго адбіваецца. І менавіта гэты адбіты прамень мы бачым, калі ён выходзіць з пярэдняга боку сферы ніжэй за ўваходны прамень. Цяпер пабудуем графік кута гэтага адбітага праменя па меры таго, як я падымаю лазер уверх па сферы. Калі лазер знаходзіцца ў дакладным цэнтры, адбітае святло проста вяртаецца назад да крыніцы. Прымем гэта за 0 градусаў. Калі я падымаю лазер, гэты кут павялічваецца. Спачатку святло вяртаецца пад 5 градусамі, потым пад 10, і ён працягвае расці. Чым вышэй я паднімаю лазер. Але вось мы дасягаем крытычнага пункта. Звярніце ўвагу на гэтае святло на стале. Калі я паднімаю ўваходны прамень, кропка адбітага святла падыходзіць усё бліжэй і бліжэй і бліжэй. Але ў нейкі момант яна проста спыняецца. Вось паглядзіце. Нават калі я працягваю падымаць лазер усё вышэй і вышэй, кропка больш не рухаецца. А вось яна пачынае рухацца назад. Такім чынам, мы назіраем максімальны кут, якога дасягае адбіты прамень, перш чым ён пачынае вяртацца ў зваротны бок. І гэта сапраўды важна. Гэта азначае, што ў пэўным дыяпазоне параметраў удару, то бок вышыні праменя над цэнтрам, адбітае святло выходзіць пад амаль аднолькавым кутом. Інакш кажучы, святло канцэнтруецца пад гэтым кутом, а канцэнтрацыя светлавых праменяў называецца каўстыкай. Усе выгнутыя паверхні ствараюць каўстыкі, ад кубкаў для кавы і акуляраў да блікаў на вадзе. Мы бачым каўстыкі як светлавыя дэсані, калі прамяні святла канцэнтруюцца на паверхні. Калі чырвонае святло праходзіць праз вадзяную сферу, максімальны кут рассейвання азымы каўстыка заўсёды складае 42 градусы ніжэй за гарызанталь. Мая сфера зроблена не з вады, а са шкла, таму кут іншы, але прынцып аднолькавы. Вы можаце спытаць, чаму гэты адбіты прамень дасягае максімальнага кута, а потым пачынае вяртацца назад. І адказ вельмі просты – геаметрыя. Калі я паднімаю лазер вышэй, хоць прамень і праламляецца ўніз, кропка на задняй паверхні сферы, дзе ён адбіваецца, таксама рухаецца ўверх. Але прыблізна на ўзроўні 7/8 радыуса сферы кут падзення становіцца настолькі стромкім, што пераламляны прамень перастае падымацца вышэй і пачынае сыходзіць ніжэй. Вось чаму прамень вяртаецца назад, а максімальны кут рассейвання і канцэнтрацыі светлавых праменяў заўсёды будзе пад гэтым кутом. Аднак дакладны максімальны кут рассейвання залежыць ад колеру святла. Каб зразумець чаму, давайце зноў звернемся да аналогіі з зарадамі ў сферы як масамі на пружынках. Яны маюць уласную натуральную частату ваганняў, з якой яны б вагаліся самі па сябе, калі б не было вонкавага ўздзеяння. У большасці матэрыялаў гэтая частата даволі высокая, нашмат вышэй за частату бачнага святла.
Калі святло прымушае зарад рухацца, амплітуда ваганняў залежыць ад розніцы паміж частатой святла і натуральнай частатой зараду. Чым бліжэй гэтыя частоты, тым мацней будзе ваганне ў выніку. Гэта падобна да разгойдвання чалавека на арэлях. Чым бліжэй частата вашых штурхоў да натуральнай частаты арэляў, тым вышэй падымецца чалавек. Такім чынам, святло з вышэйшай частатой, напрыклад, сіняе, змушае зарады вагацца з вялікай амплітудай. З-за гэтага яны ствараюць мацнейшае электрамагнітнае выпраменьванне, якое выклікае большы фазавы зрух, скарочвае даўжыню хвалі яшчэ больш і запаволівае святло мацней, змушаючы яго мацней праламляцца, чым святло з меншай частатой. Добра, зараз я памяняю лазер. Калі я паўтарыў эксперымент з зялёным лазерам, я выявіў, што ён праламляецца мацней, чым чырвоны, то бок зялёная кропка пачала вяртацца раней, чым чырвоная. Ого! Вось мінімальнае адхіленне для зялёнага святла, і яно значна адрозніваецца ад чырвонага. Інакш кажучы, яго максімальны кут рассейвання быў меншы, чым у чырвонага святла. Калі б сфера была зроблена з вады, гэта адбывалася б на ўзроўні 41 градуса ніжэй гарызанталі, а для сіняга святла кут рассейвання набліжаецца да 40 градусаў. У мяне ёсць спецыяльны лазер, ён выпраменьвае вельмі яркае сіняе святло, але ён надзвычай небяспечны, таму будзем выкарыстоўваць яго асцярожна. Дэрэк, а як гэта зрабіць асцярожным? Добрае пытанне. Мабыць, проста налепім стужку сюды. Так. Сіні дасягае вось гэтага месца, зялёны сюды, чырвоны сюды, так што дыяпазон рассейвання даволі значны. Калі шчыра, маё даследаванне можа быць крыху хісткім, здаецца, гэты лазер не быў зусім гарызантальным. Каб па-сапраўднаму зразумець ролю каўстыкі ў стварэнні вясёлкі, уявіце, што мы раўнамерна асвятляем сферу чырвоным святлом. Большая колькасць святла будзе трапляць на сферу пры вышэйшых параметрах удару, таму што чым далей ад цэнтра, тым больш плошча, таму я падкарэктаваў гэтыя вобласці, каб усе яны мелі аднолькавую плошчу. Далей, выкарыстоўваючы наш графік кутоў рассейвання, можна ўбачыць, дзе ўсё гэтае чырвонае святло апынецца пасля адбіцця ад задняй паверхні сферы. Большасць святла сканцэнтруецца менавіта пад максімальным кутом рассейвання. Каб зрабіць гэта яшчэ больш відавочным, можна дадаць больш святла. І паўторыць эксперымент з аранжавым, жоўтым і ўсімі астатнімі колерамі. І менавіта гэта стварае вясёлку. Недастаткова проста сказаць, што кропля дажджу рассейвае белае святло на яго складнікі, бо ўсё святло, якое трапляе бліжэй да цэнтра, таксама рассейваецца. Але паколькі ўсе адбіткі перакрываюцца, колеры змешваюцца і зноў утвараюць белы колер. Толькі розніца ў максімальных кутах рассейвання і каўстыкі, якія яны ствараюць, фармуюць вясёлку. Зараз мы ведаем, што адбываецца ўздоўж аднаго радыуса сферы. Але што, калі мы асвятлім усю сферу белым святлом? І я зацемніў акно і зрабіў у ім невялікую дзірку, якраз такую, каб сонечнае святло напрыканцы дня магло цалкам асвятліць сферу. Тут мы бачым белы круг святла, які ўзнікае з-за адбіткаў ад задняй паверхні сферы. А вось вакол яе кола вясёлкавых колераў. Ну паглядзіце. Адна кропля дажджу стварае конус святла, дзе ўнутры ўсё будзе белым, а па краях каляровае кола. Гэта менавіта той ракурс, з якога вясёлка выглядае для адной кроплі дажджу. Розныя прамені святла, што ўваходзяць у кроплю пад рознымі кутамі, адбіваюцца ад пярэдняй і задняй паверхні, але вось адбіткі ад задняй паверхні дасягаюць максімальнага кута. Для сіняга, зялёнага, жоўтага і чырвонага святла гэты максімальны кут адрозніваецца. Чырвоны мае найбольшы кут, таму ён знаходзіцца на вонкавым баку кальца. Проста цудоўна. Проста цудоўна. Мне было цікава, ці змагу я назіраць конус каляровых каўстык, які і стварае гэтае вясёлкавае кальцо. Вам трэба гэта ўбачыць. Трэба гэта ўбачыць. Зараз маё вока дакладна ў гэтым каляровым конусе. Я яго бачу, гэта так крута. А вось і фокусная кропка на задняй паверхні сферы.
Калі вы паднесяце палец сюды, вельмі хутка апечацеся. Ау! Фокусная кропка. Цяпер гэта выглядае як вясёлка, але памятаем, гэта святло, што выходзіць толькі з адной кроплі. Калі вы бачыце сапраўдную вясёлку, то ў небе знаходзяцца мільярды кропель, і кожная з іх праецуе свой вясёлкавы конус у бок сонца. Дык як усё гэта стварае адзіную, суцэльную вясёлку? Каб ваша вока убачыла пэўны колер, напрыклад, чырвоны, у нейкай частцы неба, чырвоная каўстыка ад кроплі дажджу мусіць патрапіць дакладна ў ваша вока. І гэта магчыма толькі тады, калі кут паміж сонцам, кропляй і вашым вокам будзе роўна 42 градусы. Вось чаму вясёлкі заўсёды маюць форму дугі з кутом 42 градуса. Фіялетавае святло ад тых жа кропель дажджу праходзіць вышэй або побач з вашым вокам, таму вы яго не бачыце. Але заўсёды ёсць кроплі, якія знаходзяцца ніжэй і ўнутры дугі чырвоных кропель, і іх фіялетавыя каўстыкі трапляюць дакладна ў ваша вока. Іх кут меншы, 40 градусаў паміж сонцам і вамі. І вядома, існуюць кроплі ва ўсіх прамежкавых становішчах, якія дасылаюць вам усе астатнія колеры вясёлкі. Такім чынам, вясёлка – гэта сапраўдная аптычная ілюзія, створаная мільярдамі кропель, калі кожная з іх праецыруе ўласны вясёлкавы конус, а вы бачыце статычную каляровую дугу толькі таму, што кроплі, што дасылаюць вам розныя колеры, змяняюцца ў кожны момант. Адна і тая ж кропля, падаючы, можа спачатку дасылаць у ваша вока чырвоны, потым аранжавы, жоўты, зялёны, сіні, індыга і, нарэшце, фіялетавы колер. І паколькі вясёлка заўсёды фарміруецца пад кутом 40-42 градуса адносна вашага вока, то яе цэнтр знаходзіцца на лініі, што ідзе ад сонца праз заднюю частку вашай галавы. Іншымі словамі, цэнтр вашай вясёлкі – гэта цень вашай галавы. Гэта азначае, што ніякія два чалавекі не могуць бачыць адну і тую ж вясёлку. Нават ваша левае і правае вока бачаць розныя вясёлкі. Гэта заўсёды унікальная аптычная ілюзія, якая залежыць толькі ад вашага пункту гледжання. Гэта таксама тлумачыць, чаму большасці частак свету вясёлку можна ўбачыць толькі раніцай або ўвечары, але не сярод дня. Чым вышэй знаходзіцца сонца, тым ніжэй становіцца вяршыня вясёлкі, а калі сонца падымаецца вышэй за 42 градусы над гарызонтам, з зямлі вясёлка больш не бачна. Але нават калі вясёлку бачна, вы можаце схаваць яе з дапамогай сонцаахоўных акуляраў, калі яны палярызаваныя. Святло ад сонца не палярызаванае. Гэта значыць, што электрычныя палі святла арыентуюцца выпадковым чынам, вагаючыся ва ўсіх напрамках аднолькава. Але ёсць цікавы момант. Калі святло ў вясёлкавым прамяні адбіваецца ад задняй паверхні кроплі, яно робіць гэта практычна пад асаблівым кутом, які называецца кут Брюстера. На такім куце ўсё святло, электрычнае поле якога арыентавана паралельна плоскасці адбіцця, праходзіць праз кроплю, а не адбіваецца назад. Таму назад адбіваецца толькі святло, якое мае электрычнае поле, арыентаванае перпендыкулярна да плоскасці адбіцця, а менавіта гэта святло стварае вясёлку. То бок святло вясёлкі палярызаванае ўздоўж кірунку самой вясёлкі. Наверсе яно гарызантальнае, на баках бліжэй да вертыкальнага. Вось чаму, калі выкарыстоўваць палярызацыйны фільтр, можна зрабіць вясёлку нябачнай або, наадварот, ярчэйшай, калі разгарнуць фільтр так, каб прапусціць палярызаванае святло. Але чаму пад вясёлкай неба ярчэйшае, чым над ёй? Гэта таму, што кроплі дажджу пад вясёлкай адбіваюць усе колеры святла ад іх задніх паверхняў. Менавіта гэта і стварала белы дыск у маім эксперыменце са шклянай сферай. У адрозненне ад гэтага, кроплі над верхам вясёлкі не адбіваюць да вас святло ад сваіх паверхняў. Вашы вочы знаходзяцца па-за максімальным кутом адхілення для ўсіх колераў. Але калі паглядзець яшчэ вышэй, часам можна заўважыць другую, слабейшую вясёлку з перавернутымі колерамі. Падвойная вясёлка! Дык адкуль яна бярэцца? Яна з'яўляецца з-за дадатковага адбіцця ўнутры кроплі дажджу. Замест аднаго раза святло адбіваецца двойчы. Гэтыя дадатковыя адбіткі таксама ствараюць каляровыя каўстыкі, але яны слабейшыя, бо пры кожным адбіцці святло часткова губляецца. Калі паглядзець на куты адхілення, спачатку святло выходзіць праз заднюю частку кроплі пры куце 180 градусаў.
Але чым далей ад цэнтра трапляе святло, тым меншым становіцца кут яго вяртання, пакуль ён не дасягне мінімуму каля 50 градусаў для чырвонага святла. Пасля гэтага святло разварочваецца і ідзе ў зваротным кірунку. Дыяпазон ад 42 до 50 градусаў застаецца цёмным, бо ні першае, ні другое адбіццё не выпускае святло пад гэтым кутом. Гэтая цемра паміж асноўнай і другаснай вясёлкай мае назву цёмная паласа Аляксандра. Існуюць фотапацверджанні трэцяга і нават чацвёртага парадку вясёлак, якія ўзнікаюць пасля 3 або 4 унутраных адбіткаў. Але такія вясёлкі з'яўляюцца на небе ў накірунку сонца, бо святло выходзіць з задняга боку кроплі. І яны настолькі слабыя, што пабачыць іх можна толькі пры ідэальных умовах. У лабараторных эксперыментах зафіксавалі вясёлкі нават да 200-га парадку. Але тут мы бачым іншую з'яву. Гэта называецца залішняя вясёлка. Пад асноўнай вясёлкай з'яўляюцца шматлікія каляровыя палосы. Але гэта адбываецца толькі калі кроплі вады вельмі малыя, каля 0,1 міліметра ў дыяметры. Прамяні, якія праходзяць крыху вышэй або ніжэй за асноўны вясёлкавы прамень, выходзяць пад падобнымі кутамі, менш за 40 градусаў. Але яны праходзяць трохі розныя адлегласці, каля даўжыні хвалі. У выніку можа адбыцца інтэрферэнцыя, калі хвалі накладаюцца і ўзмацняюцца або аслабляюцца, ствараючы чаргаванне светлых і цёмных палос унутры асноўнай вясёлкі. Колеры ў залішніх вясёлках больш перамешваюцца, чым у звычайных, таму часам там з'яўляюцца незвычайныя спалучэнні, напрыклад, маджэнта, камбінацыя сіняга і чырвонага. Гэта таксама дае падказку да прыроды гэтых маленькіх вясёлак. Калі я бачыў такія здымкі або сам назіраў гэта з самалёта, я не разумеў, як вясёлка можа быць такой малой. Гэта вядома як глорыі або вясёлкі Брокена. Замест 42-градуснага кута яны маюць толькі 2-4 градуса. І тут, як і ў залішніх вясёлках, глорыі ўзнікаюць з-за інтэрферэнцыі. Яны таксама патрабуюць вельмі дробных кропель, каля 0,1 міліметра. І менавіта такія кроплі сустракаюцца ў тумане і хмарах. Калі святло трапляе на край кроплі, яно можа абагнуць яе і вярнуцца назад да крыніцы. Мы бачым гэта ў эксперыменце са шклянай сферай і лазерам. Умоўна кажучы, калі такіх праменяў шмат, дробныя кроплі з'яўляюцца крыніцамі кальцавога святла. Паколькі кроплі вельмі малыя, адлегласць ад нейкай кропкі прасторы да края кальца можа адрознівацца ў маштабе даўжыні хвалі святла. Напрыклад, калі мы глядзім строга па цэнтры кроплі, то адлегласць да ўсіх яе краёў аднолькавая, таму святло пры інтэрферэнцыі складаецца і стварае яркую пляму. Калі трохі ссунуцца ў бок, то частка святла праходзіць на паўхвалі больш, і святло гасне, атрымліваецца цёмная зона. Калі яшчэ далей, святло зноў праходзіць на цэлую хвалю больш, зноў трапляе ў фазу і з'яўляецца новая яркая пляма. Калі гэта разгарнуць на 360 градусаў, атрымаецца размыты кальцавы дэсань, нібыта мішень. Але ж розныя колеры маюць розную даўжыню хвалі, таму ж і кальцавыя дэсані не супадаюць цалкам. І калі спалучыць іх разам, у выніку мы бачым каляровыя кольцы. Гэта дэсань толькі адной кроплі, але як і з вясёлкай, калі мільёны і мільярды такіх кропель адбіваюць святло, мы бачым глорыю вакол сваёй цені. І менавіта такі дэсань натхніў на адкрыццё, якое прынесла Нобелеўскую прэмію. У верасні 1894 года навуковец па імені Чарльз Уілсан знаходзіўся ў абсерваторыі ў шатландскіх пагорках. Там ён назіраў, як пісаў каляровыя кольцы, якія атачалі цень, адбітую на тумане ці хмарах. І ён таксама згадваў, што гэтыя глорыі вельмі зацікавілі мяне, і я захацеў узнавіць іх у лабараторыі. Так, Уілсан стварыў кандэнсацыйную камеру, каб проста назіраць за глорыямі. Але калі ён заўважыў, што ў гэтых камерах становяцца бачнымі траекторыі высокаэнергетычных часціц, ён цалкам змяніў накірунак сваіх даследаванняў і ў выніку за гэта адкрыццё ён пазней атрымаў Нобелеўскую прэмію. Але ўсё пачалося з таямніцы каляровых кольцаў у тумане. Вау, выглядае так прыгожа! Як ты гэта ўбачыў?
Цяпер, мой сын, я спадзяюся, ты разумееш, чаму вясёлкі маюць форму дугі, чаму яны палярызаваныя, чаму яны ўвогуле існуюць. Але яшчэ больш я спадзяюся, што ты зразумееш, чаму я атрымліваю такую асалоду ад вывучэння нашага свету і чаму варта шукаць адказы. На працягу тысячагоддзяў вясёлкі кідалі нам адкрыты выклік ад самой прыроды. Ці зможам мы разгадаць гэтую таямніцу? І зараз прыемна сказаць, мы змаглі. Мы з табой глядзім на розныя вясёлкі. Так і ёсць. Пераклад і агучка ад канала «Простыя словы».